Так, выдатна. Ну, зараз мы поглядим на вынікі працы. Хлопцы, ну что у вас тут? Ну поклеили, вроде ровно. Нормально, нормально. Павел Александрович, а ДК кто такие? За что вы сюда поклеили-то? А вы не ведаете? Золотой век, Ну, канцлер, Великое княжество Литовское, и реформация. что? Павел Александрович, ДК чего его сюда поклеили? Вы если правда хочете ведать? В общем. Ну, глядите, хлопцы, вы сами захотели. Павел Александрович. Вильня! 1551 год! Миколай Радзівіл Чорный приезжает до своего брата Яна. Ян! Вітаю, Яне. Чаго кликал, ты ж ведаешь, у меня работы по вушы. Миколай, я хотел поразмаўляць. Поразмаўляць? Раней трэба было размаўляць, а не писать скарги великому князю. Миколай, ты ж ведаешь, я хворы. Можа, уже и не давядзецца вось так с тобой сустрэцца, каб побачыць адзін аднога. Ты кажешь, хворы? А кто теперь здоровый? Мне самому ноги страшно болять. А я, меж іншым, гэтымі ногами обышоў палову Нямецчыны, каб здабыць княжскі тытул у тым ліку і табе. І што я атрымаў падзяку? Злосць і сваркі з твайго боку. Я клапаціўся пра цябе, а ты мне ўвесь час жыць не даваў. То маёнткаў табе было мала, маіх табе хацелася, то я тытул атрымаў ад вялікага князя, і гэта табе было кепска. Што ты ад мяне хочаш? Браце, можа, гэта падасца табе дзіўным і нечаканым, але я хочу памірыцца. Памірыцца? Памірыцца? Ты ўвесь час казаў, што я не так жыву, што я не так раблю. Калі маёнткі дзялілі, ты дайшоў да таго, што абяцаў, ты кляўся не пакінуць мне і гузіка лішняга. І ўсё гэта ў прысутнасці паноў радных і вялікага князя. Миколай, я ведаю, шмат было крыўдаў паміж намі, але цяпер я не ведаю, колькі мне жыць засталося. Прашу цябе, дзеля Бога, дзеля ранаў Ісуса Христа, давай паразмаўляем як браты. Можа, гэта апошняя наша з табою размова на гэтай зямлі. Не, я не жадаю з табой размаўляць. Бо ты не толькі мяне, ты і род Радзівілаў не шануеш, паддаўся да нейкіх евангелікаў. Цябе не цікавіць не тое, што пра наш шляхта скажуць, не тое, што як твае ўчынкі адаб'юцца на маёй службе. Я канцлер! На маіх плячах цэлая краіна, а брат у мяне евангелік. Ты ніколі не цікавіўся пра мяне. Ты дбаў толькі пра сябе. Миколай, стой! Я разумею, мяне цяжка прабачыць,
Я грэшны чалавек, але наш Господ святы. І калі немагчыма паразмаўляць, прашу цябе прыняць ад мяне адну рэч. Гэта Біблія, выкладзеная нашай умовай, доктарам Францішкам з Карыною з Полацка. Яна надрукавана яму віну. Гэтую Біблію я заўсёды імкнуся мець пры сабе. Возьми, прашу, возьми. Пакінь гэтую Біблію сабе. Гэта ж твоя маёмасць, князь Радзівіл. С Богом, брат. Я буду молиться за тебя. Пані Кароліна, а що ви думаєте про ті події, які узрушили усю Вільню? Не ведаю, що і думати, моя кохана Теплі. З одного боку, шкода королеву нашу, небожчицю Барбару, що так рано сошла со світу, а з іншого вже ясно, що панованню Радзівілам надоходить конец. Почекайте! Радзівіли ранее поміж собою не вельми сябравали. А тепер уже, мабуть, зусім перегризуться. Ви чули, як яны маёнткі паміж сабой дзялілі? Не. Сварыліся. Казалі, падзелім усё пополам. А калі няроўны лік хлопаў будзе, дык і тых рэзаць на часткі. Не можа таго быць, што пані Каша, не паверу, каб людзей на часткі пілаваць збіраліся. Но людзей-то, можа б, і не пілавалі. Ёсць усё ж такі ў нас у Літве статут. А кареты, будынкі можна падзяліць на часткі? Я пра што? Праўду прымаўка кажа, каго Бог карае, у таго найперш розум адымае. Дык гэта ён вінаваты, што вялікі князь зараз так пакутуе, да і мы разам з ім? Так, моя милая Кароліна. Гэта ж ён пераканаў Сонь і паноў раду, што без Барбары вялікі князь і кароль памрэ, а дзяржава застанецца без монарха. Праўду кажуць, ён ездзіў у Вену да імператара і прыдбаў тытулы сабе і брату, каб Барбару прызналі парай Жыгімонту. Ён жаніўся з 15-гадовай Альжбеты толькі за тым, каб здабыць тытул польскага графа. Ён ва ўсім вінаваты. Хто гэта ён? Пра каго размова ў гэтакі позні час? А што, шаноўны пан Ян не ведае, хто кіруе нашай краінай вялікім княствам літоўскім, калі кароль і вялікі князь сядзіць у Кракове? Мікалай Радзівіл. Менавіта ён, яснавяльможны наш канцлер, каго за вялікую густую бараду празвалі чорнай. Але чорная яго не толькі барада, але і душа. Конец хутка будзе Радзівілам. Пасля смерці Барбары вялікі князь хутка забудзецца пра яго заслугі-паслугі. І Радзівілам давядзецца саступіць першае месца ў Літве іншым, больш годным людзям. Дай же Бог, панове, каб і для чорнага надышоў чорны дзень. Конец Радзівілам. Канчатковы конец. Хвилиночку. Чекайте, я зараз хвилиночку.
княжкі мосцік. Пакінь, я почитаю завтра. Гэта ад евангелікаў. Яны прасілі перадаць тэрмінова. Добра, пакінь, я почитаю завтра. Гэтым листом поведомляем пана нашему канцлеру, что літасцівы наш пан Ян, брат вашей княжской мости, покинул гэты свет. Наш пан Ян, брат вашей княжской мости, покинул гэты свет и пошел до Господа. У сваім тастаменце ён просіць перадаць вам Біблію, якой ён штодзённа карыстаўся, выконваючы апошнюю волю святой памяці Яна Радзівіла, перадаем вам ягоную Біблію. Прабач мне, Яне, што я не пачуў цябе. Господ, даруй мне, што я не паслухаў цябе, Господ. Навошта я адкінуў руку, працягнутую руку роднага брата? Дні чалавечыя, як трава, як польная краска, так ён цвіце. Пройдзе над ім ветер, і няма яго, і месца ягонае ўжо не пазнае яго. А ласка Гасподня ад веку і да веку тым, хто баіцца яго. Не стала Барбара, і святло паблекла. І вось цяпер Ян. И сам я уже не ведаю, ці хутка мой конец. Яне, что ж ты хотел сказать мне, братья? Пробачьте. Вильня, 1553 год. Что? Что мне сказали? Я сказал, Вильня, 1553 год. 2 года прошло. Ясновельможний пан Ніколай, до вас прибув шановний пан Астафій Волович. Вітаю самого працавітага і знаного працівника державної канцелярії. Заходь, є справа. Вітаю, пан канцлер. О, бач, ти працюєш, не шкодуючи себе. Правда, видать, люди кажуть, що ти 2 роки вже не спиш, а ночі проводиш у канцелярії, складаючи документи. Не все так страшно, пані Астафію, але праці так шмат, що спать сапраўды няма калі. Так про яку справу ти хотів со мною поразмовляти? Ці не про те перемоги, що ти вел у Москве? Ну, до Москвы мы еще дойдем. А теперь я хочу тебе показать 2 державные инвентары. Один за гэты год, а другие за минулый. Ну, что бачишь? Бачу, что державный скарб наш пустее, гроши меньше стали збирать, податки скоротились. Вось и я про тое ж, а ты кажешь, спишь, не спишь. За что войско утрымливать будем, за что крепости ремонтовать? Вунь, у Киеве замок разбурается, тамтейший воевода грошей просить, а я не ведаю, где их взять, не могу дать. Коли далей так пойдет, то голыми и босыми будем. З инвентара видать, что замежный гандаль наш змізарнее, а чему не ясно? Ось. Мытни треба проверить, пані Астафію, мытни. Наши мытники давно уже меня турбуют, особливо на заходе. Отколь монета звонкая повинна ракой литься, а я на ручаиной тонюсенькой ледве цурчить. А ты погляди, пан канцлер, что на тым заходе робится. А что? Далі Бог нічым добрым гэта не скончыцца.
люди ў Бога перастаюць верыць. Лютер крычыць, што все павінны Біблію чытаць, што ніякіх абразоў царквей быць не павінна. Монахи женятся, монахини замуж выходят. Мерзота нейка. Быў я ў тых немцаў і лютараў, ці якіх яшчэ евангелікаў, бачу. Не такія яны ўжо страшныя, пані Астафею. А працуюць так, што дай нам Божа з імі зраўняцца, то даўно б не думалі, адкуль грошы ўзяць. А тое, што монахи женяцца, дык і апостолы Христовыя таксама жонак мелі. Бачу, пан канцлер Бібліяй цікавіцца. Рад падраваў. У гонар яго і чытаю, вось, заўсёды са мною. З Берасці пішуць, што не толькі кнігі, але і прапаведнікі іхнія да нас едуць веру новую прапаведаваць. Пане Астафею, вырашыў я паехаць у Берасці на мытню з інспекцыяй. І пагляджу, чым там мытнікі займаюцца, а заадно пагляджу, як мяжа з Польшай ахоўваецца. А ты едзь на ўсход у Магілёў і паглядзіш там, чым займаюцца мытнікі. Трэба паглядзець, чаму скарб пусцее і дзяржава наша не багацее. З Богом! З Богом! Чоў! А што? Што здарылася? Веша, ты нічога не ведаеш! Як такіх людзей на мытню бяруць? Мытнік абавязаны ведаць усё! Да не бабачы ты ўжо! Мытнік павінен казаць толькі тое, што трэба і калі трэба. Кажы, што я павінен быў пачуць? Абазнаныя людзі гавораць, што хутка сюды прыедзе канцлер! Да нас! З інспекцыяй! Сам канцлер? А што яму тут рабіць? Што інспектаваць? Як што? Мяжу з палякамі вядзем? Но. Слупы памежную зямлю закопаем? І? Але грошаў скарб менш сталі даваць? Што? Ці ты не чуў, што пан Радзівіл так узяўся за дзяржаўныя справы, што свету белага за імі не бачыць? Калі інспекцыя пройдзе кепска, то і мы не пабачым. Што рабіць? Галоўнае, каб ён не закрыў мытню. Калі не закрые, то і нас без працы Бог не пакіне. Спраўныя мытнікі заўсёды патрэбныя. Ой, не на добро ён сюды прыязджае. Відаць, нешта задумаў. Каб яму добра жылося. Ай, нічога, брат, неяк выкруцімся. Не першы раз нам сустракаць такого гостя. Галоўнае самім сказаць чаго лішняга. Будзем маўчаць як рыбы, абы бяда прынесла. Это что ж такое робіцца? Канцлер прыехаў, а яго ніхто не сустракае? Так я і мяжу мог прайсці незаўважным. Ваш княжка мосць, не магу нават уявіць, як гэта вас не сустрэлі. Мяжа ў нас ахоўваецца пільна, варта стаіць на пагатове. Ух! Ну, не турбуйтеся, панове, я і хацеў быць незаўважным, каб паглядзець, што ў вас тут робіцца. А заадно маю да вас шэраг пытанняў па гандлі. Скажыце, як гэта так сталася, што прыбыткі скарбу зменшыліся? Куды вы глядзіце? Мы, яснавяльможны пан канцлер, адказваем за мытню, а не за падаткі. Да таго ж гандлёвыя людзі сталі менш ездзіць на захад, кажуць, там манета таннейшая стала, цэны растуць. Адкуль же нам грошы браць? Нешта я не разумею. Чаму летась зборы былі большыя, чым сёлета, а пазалетась больш, чым летась? Дык палякі. Раней яны бралі з гандляроў менш, а цяпер так мы-то ўзнялі, што хутка гандлёвым людзям стане невыгодна да нас прыязджаць. Палякі. Да таго ж у нас і мяжы з Польшай выразна не было. Ну, мяжу мы цяпер добра ўладковваем.
Слупы укопаем, буде надейно. Ужо надейно, ваша князькая мость. Вось, проповедника некага затрымали. З боку Польши йшов. Якого проповедника? Прийшов до нас некий ксьонз з Кракова. Прийшов і каже, що хоче у нас застатися. А його з Польщі вигнали за нейкую віру евангельськую. А при ім книжек шмат було і французьких, і німецьких, і латинських. І все, я думаю, евангельське. О! Евангелистские. Ну, добре. Дякую, що упільнавали. Вядзіце сюды гэтага проповедника, я хочу з ім паразмаўляць. Вось! Як зваць? Адкуль до нас приехал? Симоном меня звать, ваша мось. Прозвище маю Зациус, типа просто музак. Прибыл до вас с Кракова. Чим займаешься? Что робить умеешь? Я святар. Служил при катедре. Служил? А что теперь робишь? У Кракове я познайомився з вірою євангельською. Почав Слово Божие читати. Ну тут мне и сказали або новой веры выракайся, або у дорогу выбирайся. Ну, так я у вас и опинувся. Хочу поки что жить у Литве, где кажуть, свобода христианской веры небывалая квітнее. І вось ужо, который тыдзень, чакаю, як справа моя вырашыцца. А что ж это за штука такая? Вера евангельская, что ты дзеля яе и место выгодное, и родный край покинул? Вера евангельская. Ну, по правде кажучи, нічого нового я вам не скажу. Покайтеся і верьте у Євангеліє, як казав святий Ян Хреститель. Я перечитував Біблію некілька разів і зрозумів, що мені треба покаятися. По правді, так я і раніше гэтае слово ведав, але все откладывал, думав, яшчэ не час. Кожны год казав сабе, што трэба змяняць нешта ў жыцці. І кожны раз пераносіў гэтыя змены. Усё мне веры не хапала. Баяўся памыліцца, людзей баяўся. Што пра мяне падумаюць, што пра мяне скажуць. А раптам я тое нешта зраблю, тады зноў каяцца, ці што. І так ішлі гады. Аж аднойчы натрапили мои вочы на слово святого апостола Павла. Праведник верой жить будет. Чакай, мне так само гэтае слово не часто сустракалася. Вось, праведник верой жить будет. Скажи мне, что ты зразумеў праз гэтае слово? Нечакана трохи для мяне, што ваша мось Біблію пры сабе мае і чытае яе, як відаць, пільна. Так, брат падараваў, чытаю яе ўжо 1,5 гады. Дык што табе адкрылася? Што ты зразумеў праз гэтае слово? Я, ваша мось, зразумеў, што дастаткова толькі прыняць ахвяру Хрыста, які памёр замест мяне. Я прыняў, і гэта напоўніла маё жыццё сэнсам. Якім сэнсам? Сэнс майго жыцця служыць Богу. Рабіць тое, што я рабіў, але толькі для Бога. Я быў святаром і працягваю ім быць, але я цяпер служу толькі Богу. Я маю Біблію, я читаю яе і абвяшчаю Слово Божие. Сэнс моей проповеди ў тым, каб мы обновили адносіны з Ісусом Христом. Дзіўныя рэчы ты кажаш.
Рабіць тое, што і рабілі, але для Господа. Што ж ты нічога не просіш у мяне? Маю одну просьбу до тебе, княже. Дозволь мне застаться в Литве и проповедовать тут Евангелие. Добра, дазваляю табе застацца ў дзяржаве нашай вялікім княстве літоўскім. Прапаведуй, як разумееш. Дайце гэтаму чалавеку 5 дукатаў з майго скарбу і ахоўную грамату. Я не ведаю, чым я могу вам адзячыць. Памаліся за мяне. Буду молиться за вас, сколько маю сил. Чув? Чув. А что? Что ты заважив? Вечно ты нічого не розумієш. Як таких людей на митю беруть? Да не марусь ты уже. Кажи, что ты зауважил? Наш канцлер евангелік. Евангелик? Откуль ведаешь? Библию с собой постоянно носить. Это раз. Но Проповеднику гэтому заку дал ахоўную грамоту 5 дукатов. Это 2. и Сюды приехал нечаканно. Это 3. что? Чакай. Першие 2 пункта я разумею. А при чем тут нечаканный приезд? Я давно зауважил, что у нас на Бересте на мытю берут абы кого. У нашем городе евангеликов больше, чем у інших местах, разумеешь? Не разумею. Да что тут разуметь? Пан воевода приехал до своих одиноверцев. А заодно и мытню поглядеть, и мяжу проверить. А мой правду ты кажешь? Что нам робить? Мы повинны быть больше осторожными. Ёсць там, конечно, указания проповедников это затрымліваць, книги их не забирать, але вялікай руплівасці тут проявлять не след. Слушно кажешь. А то затрымаешь якого волоцугу евангелика, а ён сябра нашего канцлеру. Пильность, яшчэ раз пильность. Я думаю, что хутка мы доведаемся про незвычайныя рэчы. Ага. Только боком яны нам не вышли. Кто думае головой, тому кожный будет свой. Ходим на службу, а то не будем на место, дык оправдаться не будет чым. Христос памёр за безбожнікаў у вызначены час, калі мы былі яшчэ нямоглымі. Бо і за праведніка наўрад ці хто памрэ, хіба за дабрачынца, магчыма, хто і памірае. Бог жа паказвае сваю любоў да нас тым, што калі мы былі яшчэ грэшнікамі, Христос памёр за нас. Господи, дай мне зразумець, што значыць раны і кроў Сына Твайго, Ісуса Христа. Той прапаведнік у Берасці казаў, што трэба паверыць. Господи, дай мне веры. Я стаміўся ад гэтага жыцця, напоўненага мітуснёй. Я расчараваўся ў сабе і ў людзях. Я не маю больш сілаў. Господи Ісусе, Ты памёр за мяне. Дык возьми маё жыццё. Возьми маё жыццё ў свае рукі. Я хочу жыць для Цябе. Скажи мне, што я маю рабіць. Покажи, што такое праведнае жыццё. На Цябе спадзяюся. Не пакінь мяне, бо я слабы, Господи. Николай, ты что, молишься? Малюся. Але яшчэ нядаўна ты казаў, што справы ідуць добра, трэба толькі больш працаваць і ўсё будзе мяняцца да лепшага. Да лепшага можна мяняцца толькі дзякуючы Господу. Што я зрабіў? Стаўся канцлерам, маршалкам, уладальнікам велізарнага багацця. Але ўсё гэта нішто перад абліччам Господа.
Як мяне ўзгадаюць людзі гэтай зямлі, што пра мяне скажуць нашчадкі? Згіне ўсё, што Господ не добраславіць. Николай, опамятайся и як ты разважаешь, что ты кажешь? Ці може так размаўляць канцлер дзяржавы? Канцлер мусіць разважаць пра будучыню. І сёння я знайшоў яе. Я знайшоў сваю сапраўдную будучыню. Я іду за Господом Ісусом Христом. А мне что рабіць у твоей монашеской будучыні? Куды мне деться? Я табе прапаную ісці разам са мной. Прабач, Миколай, я спадзявалася атрымаць сур'ёзны адказ. Але як могуць прызываць таго, у каго не паверылі? Або як паверыць у таго, пра каго не чулі? Але як пачуць без прапаведніка? Таму вера ад слухання, а слуханне ад Слова Божага. Ці пан канцлер ксяндзом зрабіўся? Набажэнства замест балю ладзіць. Хутчэй евангелікам. Даўно я чуў пра тое, што князь ваявода да іх вялікую прыхільнасць мае. Але сёння пераконваюся, што гэта праўда.
Вялікі дзень сёння ў нашай краіне. А што такога вялікага сёння адбылося? Яшчэ не адбылося, але хутка адбудзецца. Шановные гости! Громадяне державы нашей Великого княства Литовского. Я запросил вас сегодня сюды, каб сказать вам одну вельми важную речь. Я долго думал и разважал над тем, что вы зараз почуете. И чем больше я думал и поглублялся, тем больше я разумел, что ни для меня, ни для краины іншей дороги нема. Усе вы ведаете, чули, что отбывается теперь на Заходе. Многие народы меняются. Некоторые краины мы уже не познаем. У чым причинах этих зменов? А причина тут одна. Вера у живого Бога. Вера у прабачэння грахоў праз ахвяру Сына Божага Иисуса Христа. За гэтай верой будучыня, тому что яна грунтуецца на правде, и гэтую правду усемагутны Господ открыл мне, никчемному человеку. Усе вы ведаете, 2 года тому я поховал свою сестру и своего брата. Мой брат Ян покинул мне только одну речь. Вось гэтую Библию. Менавіта яна и расплющила мне вочы, и я не жадаю больше жить у темры. Я обвяшчаю, что от гэтага моменту я выракаюся ўсіх своих грехов и иду за Господом. Библия стане основой моего життя. Я зраблю ўсё, каб яна стала основой життя для ўсёй нашей краины. И с Божьей допомоги, с Божьей ласки мы станем самым цивилизованным, самым адукованным и самым свободным народом Европы. От гэтай недели я открываю молитвенные сходы в моем палаце, на якія запрашаю всех вас. Наш князь литовский Жигемонт Август таксама атрымаў запрашэнне и отказал згодай. Праз месяц ён будзе тут. Слава нашему Господу! Амен! Амен! Прошу меня пробачить, але я не могу сказать амен. Бо гэта ганьба и здрада. Мне нават соромно тут заставаться, я покидаю гэты палац. А что ты скажешь, братья? Я не ведаю. Мне трэба подумать. Я привык верыць табе, але тут все так нечакана. Раз месяц я запрашаю сюды всех вас у гэты палац на супольную молитву, пасля якой нас чакае святочны баль. Смелую заяву ты зрабіў, браце. Я думаю, што гэта выкліча вялікую задаволенасць сярод шляхты. Ты ж сам бачыш. Ці добра ты, князь, подумал? Ты хочешь увесці ў краіне новую веру? Не новую, але обновленную. Господь открыл мне сердце. Няма таго радзівіла, якога ты ведаў шмат гадоў. Я цяпер хрысціянин.
христианин? Християнин? Мне здавалося, что ты народжена была охрещена у святой християнской веры. Народжений, але не одроджений, браття. Розумієш? Тяжко називатися християнином і не ведать, що написано в Біблії. Тяжко ходити у церкву і не ведать, збавлений ти чи ні. Ранее я назывался христианином, а теперь я им стал. Почакай, коли ласка. Не поспеваю за твоей думой. Что значит стал христианином? Выходит, что я, все наши с тобой свояки да приятели, только называются христианами, или не з'являются ими? Ты ж меня не дослухал, братья. Почакай трошки. І хутка зрозумієш, що я мав на увазі. У некий момент я раптом зрозумів, що я з'являюся найвеликшим грешником на всій землі, і по сутності я йду у пекло. Не перебольшивай, братья, не такий ты уже и кепский человек. Столько робишь для країни. Чоловік як трава. Сьогодні сохне. Сьогодні в розквіті, а завтра сохне. Мементо мори, братья, ничто не вечно. После смерти нашей любой сестры Барбары и любого моему сердцу брата Яна, я раптом задумався про сенс свого життя. Узгадав я слово брата, який розповідав мені про Лютера, про Біблію, про оправдання віри. Я розмовляв з некоторими людьми, які мають віру християнську. Я почав молитися, я почав читати Слово Боже, і Господь відкрився мені. Скажи, що є наші ахвяри, наші перемоги для нашої країни, коли ми у своєму власному житті не можемо перемогти грех? Я зрозумів, що мої грехи пробачені про ахвяру Сина Божого Ісуса Христа. І все, що мені треба зробити, це повірити у тоє і почати жити обновленим життям. Ведаешь, в Библии есть отказы на все питания, только мы, я ее кепско ведаем. Ну скажи мне, ты ж прагнешь, как наша країна, наша батьківщина заяснела и закрасовала. Добро великого князства Литовского в это моего життя. І моего так само. Тому я і шукав Господа Ісуса Христа, і я знайшов його, браття. Скажите, шановная пані Альжбета, а що гэта у вас зараз адбылося? Ці муж ваш, шановний пан канцлер, веру новую прыняў? Ці пані ведала пра гэта? Ласкавая моя пані, побожнасць майго мужа ўсім вядома. Ён часта і падоўгу моліцца, але што здарылася з ім сёння, я і сама до конца не разумею. І сённяшняя ягоная прамова для мяне таксама сталася нечаканасцю. Не ведаю, што і думаць. Калі шановная пані не разумее, то я їй патлумачу. Канцлер наш, а ваш муж, князь воевода Миколай Радзівіл, еретиком зрабіўся. Падкрэсле, называе себе хрысціянінам, быццам бы мы ўсе нехрысці. Кажа аб сапраўднай веры, нібыта продкі нашыя дурнямі былі і не ведалі, во што верыць. Дарэчы, гэтай сваёй заявай ён і ваш, шляхетная пані, у бязбожнасці звінаваціў. Немагчыма яго зразумець, шаноўная княгіня. На сойме ідзе мова пра тое, што вайна блізка. Наш пан канцлер заяўляе, што ён у Бога паверыў. Біблію, бачыце, прачытаў. Як мы можам ваяваць з ворагам, калі ў сваім доме адзінства няма? Калі наш правадыр выдае такі варты жалю прыклад. Як вы думаеце, пані Альжбета, да чаго гэта ўсё можа прывесці? Я ўжо казала, што не ведаю, да чаго мне рыхтавацца. Рыхтуйцеся да самага горшага.
Спочатку ваш муж страціць пасаду, а потым пакіне сям'ю. Не кажите так. Ён мяне кахае. А наши дзеці? Яго вялікі князь паважае. Сёння не можа быць. А заўтра вы паглядзіце, да чаго ўсё ідзе. Пан канцлер перастае цікавіцца жыццём. У доме царкву зрабіў, а потым зробіце манастыр. Дык што ж мне рабіць? Пераканайце мужа ў тым, што ён памыляецца. Скажыце, каб не ішоў за еретыкамі. Добра. Я паспрабую. На вас, шановная пані, уся надзея. Вырвіце яго з лап герэзіі. Ці можете аддаць хвіліну на размову з жонкай? З вялікай радасцю паразмаўляю з табой, моя мілая пані. З таго моманту, як мы ажаніліся, прайшло амаль 5 год. Гэты час я лічу найлепшым у сваім жыцці. Што цябе непакоіць? Кажы мне, важна гэта ведаць. Ты мяне непакоіш, ваша мосць. Я? А ў чым прычына? Прычына ў тым, што я выходзіла замуж за аднаго чалавека, а праз некаторы час высветлілася, што я вымушана жыць з іншым. Ты змяніўся, Мікалай, змяніўся непазнавальна. Я стаў горшым? Ты стаў іншым. Я кахаю цябе па-ранейшаму, але я ніяк не магу зразумець, чаму ты пайшоў насуперак усяму свету. Уся шляхта толькі і кажа, што князь Радзівіл веру новую прыняў, з дому царкву зрабіў. Ты разумееш, што адбываецца, ты разумееш, што ўсе смяюцца. Ведаеш, я бачу, як павінна будавацца маё жыццё. Я бачу будучыню сваёй краіны. Господ перамяніў мяне. Паслухай, калі ён адкрыў маё сэрца, ён таксама адкрые і тваё, і шляхта, якая цяпер незадаволеная, убачыць перамены ў краіне і сама зменіцца. У мяне шмат сяброў, шмат саюзнікаў. Але больш за ўсё, і менавіта цяпер мне патрэбна твая дапамога. Я прашу цябе, зразумей мяне. Моя дапамога. Ты сваімі ўласнымі словамі мяне ў бязвер'і абвінаваціў, ты публічна абвінаваціў усю шляхту ў бязбожнасці. Хочаш усіх перакроіць на свой лад, у вялікім княстве новую веру ўвесці не. У гэтым я цябе не падтрымаю, нават не думай. Ты мусіш стаць ранейшым. Ты просто не можаш быць прапаведнікам, ты дзяржаўны муж, а паводзіш сябе як ксёндз падчас казання. Цябе просто знішчаць. Альжбета, ты ўсё не так зразумела. Я ўсё цудоўна зразумела. Для цябе уласныя перакананні даражэйшыя за жонку і дзяцей. Хочаш з дому манастыр зрабіць. Спыніся. Спыніся, князь, спыніся, пакуль не позна.
Вільня! Палац Радзівілаў! Вильня! Резиденция великого князя! Прабачце, Ваша Экселленция, до вас прибыв шановний пан Адам Канарський. Вітаю, пані Адам. Надзвичай приємно бачити тебе. Да я, признаться, вельми рады бачить вас. Что привело такого важного человека в мой стиплый дом? А чули, Ваша Святость? Князь Радзівіл стаўся евангелікам. У сваім палацы збор геретыцкі ўчыніў. А яшчэ запрасіў на сваё набажэнства вялікага князя Жигемонта. Чуў. Мало того, что публічна абвясціў пра сваю веру, дык распачаў вялізную дзейнасць, каб яе пашырыць. Відаць, жадае, страшна нават і ўявіць, зрабіць веру евангелікаў дзяржаўнай. Прагне быць Кальвінам і Лютарам у адной асобе. Ну, дзяржаву у нас, Ваша Святость, не канцлер кіруе, а вялікі князь. Але мушу прызнацца, што воявода Віленскі і мяне вельмі палохае. Вітаю тебе, пане Астафею. Молилися мы тут за тебе, пакуль ты там перамовы вел в Москові з тамтэйшым вояводай. Дякую за молитву, я их адчуваў. З московским князем заключили угоду. Не веру я, правда, что он дотрымае миру, але... А все воля Божия. Як ты, что у тебе чуваць? Все добра. У верасці адкрыў новую друкарню, вось катэхізіс, толькі што надрукаваны. У Берасці ён заснаваў друкарню. Не здзіўлюся, калі такая ж друкарня будзе і ў Нясвіжы. Вось яго нядаўняе выданне. Малы катэхізіс для люду простага. Па гэтым катэхізісе вучаць дзяцей у евангеліцкіх школах, што пры іхных зборах. Баюся падумаць, што будзе пасля. Шляхта пачне захапляцца новай верай, паўсюдна зборы іхныя будаваць. Хачу, каб вялікі князь прачытаў і спрычыніўся да веры. Трэба, каб просты народ, каб шляхта ды баяры панцырныя да слова прычыніліся. Вот што зменіць краіну. Калі так пойдзе далей, мы загінем. Спыніце пана канцлера, пакуль не позна. О, вельмі перапрашаю, але якраз пра гэта я хацеў вас прасіць. Пан, мае месца ў санаце вялікае княства, вялікі князь да вас прыслухоўваецца. Евангелікі робяць друкарні, і вы рабіце. Яны ладзяць школы, а вы тым жа займайцеся. У нас жа свабода. Ды такая свабода, што сёння іншыя народы нам зайздросцяць. Як, дарэчы, ідзе падрыхтоўка зямельнай рэформы? Ці все Великое княжество Литовское пан канцлер разбіў на волокі? Ну, не, пакуль што не ўсе. Да сваіх земляў ніяк рукі не даходзяць. А калі сур'ёзна, то маю я на думцы, што не толькі зямельную справу нам трэба рэфармаваць, але і статут наш таксама вялікай працы патрабуе. Ну так, конечно, бо свободы павялічыліся, а законы засталіся старыя. Ты памятаеш пра маё запрашэнне на малітоўны сход у маім палацы? Конечно, памятаю, як ты ўсіх здзівіў, што ў сваім палацы набажэнства наладзіў, ды яшчэ вялікага князя запрасіў. Дык вось, вельмі важна, што скажа Жигемонт. Бо ўклаў мне Господ у сэрца, што наша краіна павінна быць евангельскай, дзе ўсе, ад апошняга чалядніка да вялікага князя будуць будаваць сваё жыццё, грунтуючыся на Бібліі. Трэба, каб свабодай людзі цешыліся ў поўнай меры. Каб жа ж гэта свабода, ласкавы пане, нас да гібелі не прывяла. Пабачце, што ў Швейцарыі робіцца. А ў немцаў? Пераканайце вялікага князя не ехаць да Радзівіла. Інакш, баюся, што мы ўжо будзем не мы, а наша краіна не нашай. Ты уже так вельмі шмат зрабіў, каб наша краіна стала евангельскай, але хачу папярэдзіць цябе пра адну рэч. Якую?
Неприятели наши мают твердый намер перашкодить Жигемонту проехать до тебе на набоженство. Рыхтуется змова з мэтай не допустить великого князя на евангельское служение. А Жигемонт человек слабовольный, куда ветер подьме, туда он и пойде. Что ж, неўзабаве буду мець размову з яго великокняжской мостью, паном нашим и детищем Жигемонтом. Только я наперед ведаю, яким будет отказ нашего монарха. И уже скажет, что князь Радзівіл свои гроши дае на дзяржаўныя патрэбы, что яго шмат. Зайздросников. Яшчэ нядаўна ён быў жанаты на Барбары, таму мае вялікі сантымент да радзівілаўскай фаміліі. Да ўсяго ж я чуў, што і сам Жигемонт цікавіцца верай евангелікаў, яшчэ лістуецца з некаторымі геретыкамі. Усё ж прашу цябе, пані каралеўскі сакратар, возьміся за гэту справу. Даю слово, что возьмусь. Калі ж Радзівіла не стрымаем сёння, завтра ён усіх нас за собой потягне. Боже, барані. Аднак заявляю перед небом и перед пеклом, что я костьми лягу, каб не пустить Жигемонта в палац Радзівіла. Не перабольшвай, пане, браце. Жигемонт мае добрае сэрца, хаця часам яму не хапае цвёрдасці. Але будь упэўнены, калі ён абяцаў, ён прыедзе. Жигемонт прыедзе, будь упэўнены. Ну дай Бог. Дай Бог. Чуў! Нарэшце, хоць нешта ты ведаеш. А што чуў? Ну, что у Вильни неспокойно. Князь Радзівіл стал евангеликом. Вось які неспокой у Вільні. Радзівіл евангелик? Откуль ведаешь? Кто казал? Вуши маю, дык и пачуў. Таму выклікаў нас пан канцлер у Вільню. Каб некаторым показать, что прибытки в Украине павялічваюцца. А что у гэтым кепскага? Что кепскага? Что кепскага? Нам-то с тобой нічога. Але некаторым прыйдзецца на службу раней уставаць. Бо трэба ж будзе маліцца раніцай. А калі сур'ёзна, не скруціш цяпер нічога. Не схібіш нідзе. Так что? Радзівіл цяпер будзе сам за ўсім сашыць? Ой, працягваю здзіўляцца, як пан Радзівіл цябе яшчэ са службы не пагнаў. Туга разважаеш. Там, где канцлер евангелик, там и подканцлер евангельскую веру вызнае, и писар, и маршалок, и подскарбник. Усе вокол с Библиями. И, ну як тут что обыдешь? Як закон под себе подкрутишь? Что? Слухай, а что нам робить? Библию читать треба. Кажуть, там и про мытников нечто написано. Обяцаный бай! Мужи, браты,
Пане и паненки, я дякую вам за то, что вы пришли сегодня сюда, за то, что мы могли разом молиться и прославлять Господа нашего Иисуса Христа. Наш святочный баль мае хутка распачацца, але пакуль што мы працягваем чакаць на вялікага князя Жыгімонта Аўгуста, які абяцаў уганараваць нас сваёй прысутнасцю. Чакаем, панове, чакаем. Ці не прыехаў вялікі князь? Не, ваша мощь. Посылали похолку в город, а вот я вернусь ни с чем. Посылайте еще раз. Чей? Что ж яно робіць? Чаму яго няма? Что такое? Не разумею. Вы чулі, што сёння ў Вільні адбылося? Не. Кажуць, што вялікі Жыгімонт ехаў уже сюды на набажэнства да Радзівіла. А тут да яго выйшаў біскап Пратасевіч і кажа: нашы продкі іншай дарогай да храму ездзілі. А потым узяў великакняскага коня за аброт і павёў у іншы бок ад Радзівілавага палацу. Дык што, Жыгімонт не прыедзе? Не. І мне вельмі цікава, як Радзівіл з гэтай канфузіі будзе выкручвацца. Хвалюся, пан канцлер, прыедзе вялікі князь, прыедзе. Нешта доўга ён не едзе. Напэўна, я штосьці зрабіў не тое, нешта я зрабіў не тое, не параюся з Господом, справу змарнаваў. Миколай, трэба пачынаць. Я не магу. Госці чакаюць. Я не магу. Жыгімонт павінен быць сёння галоўным. Не магу без Жыгімонта пачынаць. Што рабіць будзем? Шляхта хвалюецца, гонар вялікага канцлера пад пагрозай. Не будзе балю. Няма вялікага князю. І музыкі не будзе. Мужи, браты, громадяне, дзяржава нашего великого княжества Литовского, я еще раз хочу сказать, что без вас я ничто. Без ваших шабель и молитв ничто наша краина. Але сёння я вас расчарую. Балю не будзе. Якая ганьба, кара Божа на еретика. Нарэшце дачакаліся. Даведаліся, хто ёсць хто. Вялікі князь адвярнуўся ад нашага евангеліка. Дзяржаву ён хацеў змяніць. Вельмі мне прыкра, князь, што даводзіцца казаць такія рэчы ў тваім доме. Але ж баюся, іншага разу ўжо можа і не быць. Ведай жа, князь, што ўсе твои ўчынкі – гэта вялікі смутак для айчыны. Адумайся, княжа. Тое, што ты пачаў рабіць, выгадна Маскве і Польшы, якія толькі і чакаюць зручнага моманту, каб нас захапіць. Не забывайся, князь Радзівіл, на пункты гарадзельскага прывілею, якія нашы дзедзічы Вітаўт і Агайлам супольна падпісалі. Калі будзеш і далей хіліцца да евангелікаў, то можаш і пасады пазбавіцца, бо мы будзем апеляваць да вялікага князя і не спынімся ні перад чым. Мы не спынімся. Я прошу мяне прабачыць, але ніякіх законаў ни божых, ни чалавечых я не парушаў. Я не зрабіў нічога супраць дзяржавы нашай вялікага княства Літоўскага. Больш за тое, я знайшоў тое, што я шукаў. Усемагутны Господ адкрыўся мне, нікчёмнаму чалавеку. Ён пазбавіў мяне ад вечнай смерці. І я не жадаю больш жыць у цемры. Я не буду выракацца Господа! Я не буду выракацца Господа! Ну что, пан канцлер? Маем, что маем. Вялікі князь не прыехаў, са шляхтай выйшла нязгода, ўсё праз тваю незразумелую веру. Не разумею, для чаго табе ўсё гэта. Глядзі, Мікалай. Пасварыся з Жыгімонтам, пазбавіся пасадаў, што тады рабіць будзеш?
Галоўнае з Господам не пасварыцца. Не чакаў я, што Жегемонт не прыедзе. Але не бывае так, каб усё было добра. Ёсць Бог, ёсць і д'ябал. А пра дзяцей ты падумаў, калі веру мяняў? Як яны будуць жыць, калі вакол ідзе пагалоска, што іхні бацька геретык? Альжбета. Калі я прыняў рашэнне ісці за Господам, перш за ўсё я думаў пра дзяцей. Я думаў пра нашчадкаў. І я зраблю ўсё, каб яны пайшлі маім шляхам і зрабілі гэтую краіну евангельскай. Твоим шляхом. У страшным сне не убачишь. Ты жадаешь и детям тых бедаў, што сцягнуў на весь наш род? А калі я выходзіла за цябе замуж, ты абяцаў, што я буду першай пані вялікага княства. А зараз мяне чакае перспектыва стаць жонкай збою. Ты нічога не зрабіў, каб выканаць свае абяцанні, усе твае словы. Мана. Альжбета, я прашу цябе не забываць, што гэта дзякуючы мне ты жывеш у гэтым палацы, маеш маёнткі па ўсёй Літве. Дзякуючы мне ты маеш княскі тытул і першае месцы на ўсіх балах і на ўсіх прыёмах. Ды забірай ты свае маёнткі і свае палацы і тытул. А мне пакінь выхаванне нашых дзетак. Я не хачу, каб праз твае глупствы яны пакутвалі. Вера, гэта не глупства. Альжбета, вера, гэта не глупства. Я яе выпакутаваў. Ты ж всё ведаеш. Ты павінна мяне зразумець. А калі я не магу зразумець незразумелых для мяне рэчаў? Вось Біблія. Пачні чытаць, і ты хутка ўсё зразумееш. У мяне шмат што ёсць да чытання. Прашу цябе, пачытай. Біблія гэта зварот Господа да чалавека. Да цябе. Дазвольце прывітаць вас, шановная пані Альжбета. Вітаю, пан міністр. Скажыце, вось як кніга, няхай сабе і Біблія, можа змяніць лёс чалавека? 2 гады таму я быў затрыманы ў Берасці. Я чакаў вырашэння майго лёсу, і Господ паслаў у той слаўны горад вашага мужа. Тады я ўпершыню пабачыў у ягоных руках менавіта вось гэтую Біблію. На той момант ён чытаў яе ўжо 2 гады. Мы разважалі над тым, што значыць праведнік верай жыць будзе. Пасля нашай размовы я атрымаў дазвол жыць у Літве. Моя даўняя мара стала рэальнасцю. І я маю прывілей служыць Господу. А што значыць служыць Господу? Служыць Господу, літасцівая пані, гэта значыць рабіць тое, дзеля чаго ты народжаны. Дзеля чаго цябе Творца стварыў і прызначыў. Вось, напрыклад, ваш муж, найяснейшы князь Мікалай Радзівіл, служыць Господу тым, што перамяняе краіну. А я служу тым, што будую царкву. І агульнае паміж намі тое, што, атрымаўшы адкрыццё ад Бога, мы імкнемся ўсе сілы накіраваць дзеля пашырэння валадарства Божага. А як это вы атрымалі адкрыццё?
Няўжо анёл Божы спусціўся з нябёс і прамовіў вам у вушы? Каб атрымаць адкрыццё літасцівай пані, не абавязкова пабачыць анёла. Дастаткова шукаць Бога і стаяць у праўдзе адносна самога сябе. Ён абавязкова адгукнецца на тваё запрашэнне, і гэтая сустрэча з Ісусам перамяняе ўсё жыццё. Ты перастаеш жыць для сябе і пачынаеш жыць для Бога. Пан міністр, скажыце, вы лічыце, вы зрабілі правільны выбар у сваім жыцці? Лічу, што адзіна правільна. Мікалай, я пачала чытаць, і мяне адолеў сумнеў. Можа, я неправільна што чытаю, можа, трэба пачынаць з... Я думаю, што Біблію трэба пачынаць з Евангелія. Найлепшы варыянт, на маю думку, Евангелія паводле Марка. Яно простае, яснае, зразумелай мовай напісана. Почитай по одному ці два раздзелы, і хутка ты прачытаеш увесь Новы Запавет. А я подумала, можа, некаторыя месцы мы маглі бы чытаць разам. Можам пачаць хоць зараз. З чаго пачнем? З псальмаў. З якога? 118. Такі вялікі. Ён крыху дае магчымасць адчуць ласку і веліч Божую. Шчаслівыя тыя, у якіх шлях беззаганны, якія ходзяць паводле закону Господа. Шчаслівыя тыя, якія захоўваюць словы Ягоны, усім сэрцам шукаюць Яго. Як салодкія словы твае, паднябенне майму, саладзей замёт вуснам маім. Праз запаведзі твае я разумным зрабіўся, дык ненавіджу кожны шлях ілжывы. Слова тваё светач для стоп маіх і святло на сцежцы маёй. Я пакляўся захоўваць пастановы праведнасці тваёй і спаўняю гэта. Нахіляю я сэрца, каб заўсёды паводле тваіх пастановаў хадзіла яно аж да канца. Мікалай Радзівіл Чорны на працягу 12 год быў лідарам руху рэфармацыі ў Вялікім княстве Літоўскім. Ён заснаваў дзесяткі збораў па ўсёй краіне, друкарні ў Берасці і Нясвіжы. У Берасці было надрукавана больш за 40 кнігаў, сярод якіх славутая Берасцейская Біблія, якую яшчэ называюць Радзівілаўскай. Як фактычны кіраўнік Вялікага княства Літоўскага, Мікалай Радзівіл Чорны спрычыніўся да адной з самых удалых эканамічных рэформаў у нашай гісторыі – валочнай памеры, а таксама да падрыхтоўкі другой рэдакцыі статута Вялікага княства Літоўскага. З імем Мікалая Радзівіла Чорнага звязаны час найбольшага культурнага і палітычнага ўздыму нашай краіны – залаты век Беларусі.